Кожный день! Петро, я принес тебе национальную идею. Накормить чаркой-шкваркой. Белорусам все время нужен Лукашенко, только современный. Давать ему $500 штрафу за то, что он плюнул. А что выбрали белорусы в 94-м году? Так, люди сполохались. Выбрали Советский Союз. Ковид и экономичный кризис. И вось она есть, свобода. И все? И тогда мы застались без национальной идеи? Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Цинником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю усіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максим Гаруноў і Зміцер Лукашук. Наш сённяшні госць – самы элегантны палітычны аглядальнік Беларусі Віталь Цыганкоў. Добрый день, Віталь. Не буду спрачацца, добрый день. Ну вот, хоть у адным не будзе спрачацца, а вот наконт нацыянальнай ідэі паспрачаемся, вот яна патрэбная беларусам ці не? Ну, паспрабуем, паспрачаемся. Я б, может быть, пачаў бы нашу размову з таго, што ўсё можна патлумачыць з даволі простых катэгорыях і дэфініцыях. І для мяне нацыянальная ідэя, калі папрасілі её вызначыць адным словам, я бы вызначыла яе. Для кагосьці, можа, это банальна, для кагосьці нечакана. Мне адно слова – гэта свабода. Все, можна ісці, закрываць перадачу. Нацыянальная ідэя – гэта свабода, на этом закончылі, да? Але, сапраўды, гэта можна тлумачыць вельмі шмат і пачынаць з гісторыі. Вот, разумееце, мы лічым даволі простыя словы, якія сталі папулярныя купалаўскія словы, дзякуючы знакамітаму нашаму спеваку, і хлеба волі, так? Хлеба волі, это можна сказаць так, двума словамі, але можна сказаць, гэта экзістэнцыяльная прага чалавека да матэрыяльнай і маёмаснай незалежнасці і свабоды. То бок хлеба, волі, зямлі, долі, это каб было земля, каб табе прыналежалі вынікі тваёй працы, то бок не залежыць ад нейкага там, умоўна скажем, пана на той момант, на гэты момант чалавека, які забірае вынікі тваёй працы. Карацей, это такое складанае, ну, паняцце, і в сённяшнім свеце я лічу, што сярод усіх такіх асноўных каштоўнасцяў яно адно з самых складаных. Все, здаецца, падтрымліваюць свабоду, але калі ці глыбей мы, я думаю, з вашай дапамогай пойдем сегодня глубее, оказывается, что свобода самое то, что называется спрэчнае контраверсійнае паняцце, якое мае весь час нейкія абмежаванні, весь час нейкія але, весь час кажуць, што яна абмежавана, твоя свобода, так сказать, тым суседам, які побач з табой, які не хоча, каб ты праяўлял ее в нейкіх варыянтах і гэтак далей. Але мне здаецца, я, ну, не хочу забегать наперед, сапраўды будем все это расшифровывать, что на сённяшні момант в выніку вот гісторыі Беларусі і не браць пачатак стагоддзя, браць апошнюю гісторыю з 94-91 года, свабода гэта адна з самых запатрабаваных беларусамі каштоўнасць. Таму што вот за нашага, ну, спецыфічнай нашай гісторыі апошніх дзесяцігоддзяў, калі, ну, для іншых нацыяў гэта свабода, ну, як для нас, не ведаю, гарячая вада, электрычнасць, тое, што заўсёды ёсць, хлеб у краме, тое, што мы ведаем. Для іх это свабода. Яны ее не разумеюць каштоўнасць тым сэнсе, што яны ніколі не пазбаўляліся. Яны ніколі за яе ўжо не змагаліся, як некалькімі пакаленнямі па вялікім рахунку. А у нас, чаму это, я лічу, вельмі запатрабаванае? Таму што у нас пакуль не свабода, мы змагаемся за свабоду, і гэта та каштоўнасць, якая не далася нам зверху, якую многія новыя пакаленні, ну, проста не бачылі, а тыя, хто, ну, трошкі старэйшыя, бачылі умоўную там 3 гады з 91 по 94, ну, умоўна по 96, калі ўжо был переворот, калі Лукашенко стал паўнаўладным кіраўніком Беларусі без всякіх процівагаў. І вось беларусы, якія за свабоду змагаюцца, мне здаецца, зараз як ніколі яна актуальная каштоўнасць для ўсіх нас. Вельмі прыгожыя, канешне, словы, але, на жаль, гісторыя, як па мне, сведчыць пра тое, што і для беларусаў, ну, свабода гэта такая, ну, ці было такой патрэбай і каштоўнасцю. Калі нават не лезці глыбока, а прыгадаць той же самы вот 90-е гады, пра якія ты кажаш, вось далі, вот вам незалежнасць, вот вам свабода, рабіце, што хочаце. Развивайтесь, давайте, наперед будуйте свою Беларусь. А что выбрали белорусы в 94-м году? Так, люди выбрали Советский Союз, які им пообяцали вернуться.
Людзі былі не гатовы. Гэта можна абсалютна, ну, зараз з адлегласці часу сказаць, і 100 разоў гэта было сказана. Людзі былі не гатовы, бо свабода любая — гэта адказнасць. Ведаеце, як в арміі савецкай, калі чалавек прыходзіць туды, і там, ну, на 2 гады салдатам, вот я служыў салдатам, і ён там все это мацюкае, як все это дурасць, там все это тупые заданні выконваць, там все такое, а потым праходзіць 2 гады, і ён такі ж, як і усе, і раптам вырашае застацца, там, ну, называецца звыштэрміновую на прапаршчыка. Вот яму спадабалася гэта. Хаця ён был зусім іншы, калі прыйшоў, ён не збіраўся заставацца. І ён нам кажа: ну да, ну хлопцы, што мяне там ідзі в это ПТУ, а тут вот буду надзейна там. Вось гэта, боже мой, всю історыю чалавецтва гэта такая дылема, да? Калі в 90-е яе фармавалі як свабода ці каўбаса, там, ці мова ці каўбаса, вось, то в розных варыяцыях гэта дылема і нас, беларусаў, пераследуе, і гэта дылема паміж выбарам свабоды, які разам з тым несе і нейкую адказнасць. Свабода — гэта адказнасць за свае дзеянні. Это не калі хтосьці там цябе вырашае за цябе, это прасцей, як в той же там в арміі. Вось, ідзі куды сказалі, нічого не адказваеш, начальнікі, камандзіры адказваюць. І гэта многія людзі, ну, і в звычайным, скажем, цывільным жыцці любяць так, не то што любяць, но выбіраюць такі варыянт, калі прыйшоў з 9 до 17, вернулся, ні за што асабліва там мінімальна адказваеш, там пераклаў свае паперкі альбо нейкая, калі фізічная праца зрабіл, і все. А хай тебе нехта там, сказать, выберы цяпер добра, калі нават там дэмакратыя, хацелось бы. Як ведаеце, мы все чулі все гэтыя гады ад то, што называецца непалітычных людзей. Калі ўжо эта апозіцыя скіне этого Лукашенко, то бок людзі, якія его не любілі, але тым не менш яны, ну, не ўспрымалі, што самі могуць. І вось гэты цуд, які адбыўся ў нас летом, ну, это сапраўды цуд, калі многія з гэтых людзей, якія вырашылі самі взяць свой лёс, свае рукі, самі выйшлі скідваць Лукашенко, самі выйшлі змагацца за свабоду. Гэта і таму я заўсёды меў такую каштоўнасць для сябе асабіста, но я абсалютна разумеў, я не пісаў, што вось нават не пісала, папірался на нейкія сацыялагічныя даследаванні, калі вот выбіраюць там з дзесятак ці колькі каштоўнасцяў беларусы. І там было, ну, каштоўнасцяў много добрых, там сям'я добрая, там дабрабыт, там спакойная стабільнасць в жыцці, там сябры, там свабода і гэтак далей. Так вот, свабода ніколі не была не тое, што в першай там 5, она была там даволі нізка. Бо людзі, ну, это нешта абстрактнае, яно не прыносіць нічога. Людзі не зусім разумелі. Я думаю, зараз, калі правядзе вот яшчэ на хвалях нашых падзеяў такое ж пытанне, яна будзе намнога вышэй, гэта каштоўнасць. Яна не будзе там нейкім 7 ці 10 месцы, яна будзе, як мне здаецца, як мінімум в першай тройцы. Таму я кажу, што гэта вечная там ад купалы наша каштоўнасць зараз набыла новую звышактуальную нейкую вагу. А вам не кажется, что люди сейчас ценят свободу, потому что для них сейчас свобода – это возможность найти нового Лукашенко? То есть, как бы вот есть старый Лукашенко, и он, в общем, свой ресурс отработал. И он, в общем... 21 веку не отповедает. Да, в 21 веке нужен другой, более новый, более современный, более продвинутый вариант Лукашенко. Личбовый. То есть, грубо говоря, белорусам все время нужен Лукашенко, только современный. Да, сейчас вот есть Лукашенко образца 94-го Ну, года. а вот як бы вы апісалі таго, ну, першым адказваць, удакладню, вот іншага новага Лукашэнку, як бы, што, які будзе мець рысы старога Лукашэнкі, што ён будзе, чым ён будзе падобны? Ну, он тоже будет сидеть 26 лет, только в отличие от старого Лукашенки, он лучше устроит белорусов. Ну, грубо говоря, он обеспечит им все-таки не 500, не всем по 500, а всем по 1000. Вот. А насколько при этом будут соблюдены права человека, насколько при этом будут соблюдаться демократические процедуры, белорусам, в общем, все равно. Ну, Главное вот им найти какого-нибудь вот человека, который вот сделает то, что не сможет делать Лукашенко. Нет, я з гэтым не згодны. Вось калі мы апісваем все гэтыя падзеі нашага лета, нашай рэвалюцыі, як кажуць, не будзем, так сказать, спрачацца вакол гэтай тэрміноўкі, гэтага тэрміну, то многія якраз кажуць і сацыолагі, і палітолагі, і з лічбамі пра тыя значныя сацыяльныя і сацыялагічныя змены, якія адбыліся з беларусамі за апошнія гады, якія прывялі да гэтых вось пратэстаў.
перш за ўсё вот там інстытут прыватызацыі менеджмента, потым нават сацыялогія афіцыйная. Я рабіў недавно інтэрв'ю з Коршунавым, які был галоўны сацыолог, і інстытут сацыялогіі, его, конечно, выгналі верасні пасля таго, як праявіў сваю грамадзянскую пазіцыю. І ён пералічвае все гэтыя пункты. Па-першае, беларусы там вступілі ў гэтую эру інфармацыйную, яны ўжо не толькі для маладых, для тых ввогуле тэлевізор на нулі, а нават для людзей старэйшых 40-50 ўжо інтэрнэт стаў першым крыніцай інфармацыі замест тэлевізора і газет. Потым вялікія змены ў стаўленні да таго ж рынку працы, калі ўжо для беларуса апошні год самая прэстыжная і самая прывабная праца — гэта праца на замежнага прадпрымальніка, б на беларускага прадпрымальніка і толькі c апошняя на беларускую дзяржаўную структуру. Маецца на ўвазе прадпрымальнік беларускі ў сэнсе прадпрыемства альбо нейкая кантора. Вось. Потым тое ж стаўленне да то, што называецца умоўна рынкавых адносінаў. Там ёсць шмат раскладаў, але ў цэлым, калі гаварыць агульна, што беларусы з кожным годам павялічваюць сваю рынкавасць, то бок жаданне, каб адносіны былі больш такімі, скажем, капіталістычнымі на самой справе. Вось, з большай свабоды прадпрымальніцтву, з меншай, скажем, долей дзяржаўнага бізнесу. І вот это называецца адным словом патэрналізм, калі беларусы, калі нейкі людзі разлічваюць на дзяржаву, то пра што вы кажаце, Лукашенко номер 2. Так вот, гэты патэрналізм за апошнія 3-5 гадоў радыкальна зменшыўся. Калі вось браць комплекс адказаў беларусаў на сацыялагічныя пытанні, літаральна ад таго, ці спадзеецеся вы на сябе, ці вы спадзеецеся на дзяржаву, дзе б вы хацелі працаваць, як вы лічыце, ці павінны прадпрымальнікі зарабляць вельмі шмат, ці это кепска, ці добра. Вот комплекс такіх адказаў паказвае, што патэрналізм беларусаў радыкальна зменшыўся за апошнія 3-5 гадоў. Вось, і не кажу, што менавіта гэта прывяло, бо тут да нашай рэвалюцыі прывялі і там і ковід, і эканамічны крызіс, але вот тыя змены моцныя, сацыяльныя, якія адбываліся, яны все адбіліся на вот тым, што мы маем зараз, і гэта дазваляе мне сказаць, што ўсё-таки большая частка беларусаў не хацела бы Лукашенко 2, паколькі, нават калі вы кажаце, што ён забяспечыць нейкі матэрыяльны ўзровень, адкуль ён забяспечыць, па-першае, а па-другое, што вот все гэтыя людзі, якія выходзяць, мы все-таки ведаем ядро тых людзей, якія выходзяць на пратэсты, яны все-таки выходзяць не за матэрыяльных прычынаў, не за того, што іх маленькі заробак. Это то, што калі я сидел в Раусе, там один нейкі там ідэолог перабірал там гэтыя, відаць, анкеты, за што хто затрыманы, і кажа аднаму: вот вы прадпрымальнік, кіраўнік прадпрыемства, што вам трэба? А ён ему адказвае этому менту: баюся вам не зразумець. Ці другі выпадак, які был в прэсе, што адзін з айцішнікаў там, і гэты мент уже в Окрестина, в РОВД так само задае ему это стабильное пытание: что ж вы тут пошли все за $20 родину продавать? Он каже: я один зарабляю больше, чем все ваше отделение там за месяц. Какие $20? То бок матэрыяльны нема таго, што беларусы вот зараз выходзяць, яны патрабуюць большего заробку. Нет, яны патрабуюць свабоды, чего мы пачалі, справядлівасці, паколькі чалавек просто зрабіў пераварот, украл выбары, і больш справядлівага уладкавання беларускай дзяржавы. Так што не могу сказать, что у гэтых вот не засталося, хто бы хотел Лукашенко 2. Но вот то все, что я сказал, мне здаецца, дастаткова пераконвае, что людей, якія все-таки хочуць бачыць Беларусь больш ліберальнай, больш адкрытай свету, больш рынкавай, больш это тая ж самая, а хто там ідзе беларусы, это ж тая самая свабода заўсёды звязана в нашем выпадку. Звацца і а хто там ідзе беларусы, это розныя рэчы. Чаму? Звацца ставіцца добра, да, улада ставіцца да цябе з павагай. Ну добра. А вот менавіта нацыянальная, то есть под якім сцягам ставіцца, под якім гербам, на якой мове, неважно, галоўнае з падвагай ставіцца, як ты завешся людзям. Тут можно, не будем до гэтых, сапраўды, два слова там придираться, они не могут з'являться таким, универсальным, так сказать, показчиком национальной идеи, але маецца на ўвазе, што наконт сцяг, з якім сцягам люди выходят зараз. Вы бачите, якія зараз за сцягам протесту. За сцягам протесту, так. А нацыянальнае за гэтым для іх у гэтым сцягу бел-чырвона-белым нічога няма. Нет, вот Лукашенко яго не любіць, поэтому я возьму гэты. Лукашенко не любіць беларускамоўную музыку, таму во двор мы запросим Вольска, Ворошкевича, Хоменку. Вот Ворошкевич не любіць там вот беларускае, таму мы паслухаем Ганну Севярынец, хай яна пра беларускіх нам літаратараў раскажа. Мацкевіча паслухаем.
можа нават Цыганкова запросім, паслухаем, бо яго не любіць Лукашенко. Ну то бок вы Вот что это просто вот як пратэснае такое выяўленне. А калі ўсё зменіцца, забудзецца і там, ну, сцяг пакінуць, як прыкмету так вот нашага рэвалюцыйнай минулага нашага. А ўсё астатняе, ну, мова. И я еще утяжелю вопрос уважаемого Змитера. А представим себе... Ты уж тяжей. Представим себе ситуацию, что сейчас Россией правит, ну, не правит, а избран не Владимир Владимирович Путин, а вот Борис Немцов живой, и вот правит в России Борис Немцов. И представим себе, что Россия в самом деле рухается наперед. То есть, ну, грубо говоря, сейчас в России есть одно Сколково несчастное, которое вроде как не работает. А представим себе, что в России там 30-20 Сколковых в каждом большом областном центре там, или столице какой-то национальной республики. Вот, и все они работают, все они запускают какие-то большие проекты. В России каждый день, там, ну, вру, каждый год запускается какой-то большой проект типа Яндекса, там, да, ну, типа Озона, там еще что-то такое. У России есть какие-то достижения глобального масштаба. Россия смогла придумать какую-нибудь там услугу, которая востребована. Все ясно, ясно. Так далее, так далее. Вот в этой случае, если есть вот ужасный деспотичный узурпатор Лукашенко, а с другой стороны есть процветающая, демократическая, а во главе там, ну, вот, абсолютно вот, либеральным и свободным лидером, которого принимают во всем мире, да, там, с Борисом Немцовым. Вот в этом случае белорусы ходили бы с червоно-белым стягом? Или бы они, как вот сказал Дмитриев, в рамках протеста вообще с российским ходили? Вот на тебе. Вот ты отвратительный диктатор, а мы вот берем флаг родственной нам братской страны, у которой там все цветет и колосится в плане свобод. Ну, што мне не падабаецца ў нашай, ну, беларускай сапраўды дыскусіях, беларускай, ну, можа быць, нават нацыянальнай ідэі, што заўсёды мы вымушаны так ці іначай пазітыўна ці негатыўна адштурхоўвацца ад Расіі. Это вось як я недавно, ну, пра Расію, напрыклад, тое ж самае у іх адбываецца з Амерыкай. Я думаю, Максим, вы лепш за мяне это разумееце, калі, ну, так ці іначай любоў альбо ненавісць, у них все адштурхоўваецца ад ЗША, вось, паколькі гэта, ну, як вобраз таго ж, ну, не старэйшага брата, а такого вечнага вось конкурента, это, так сказать, другой особы. Ну, яны ж павінны ведаць, хто цяпер будзе ў іх пад'ездах гаць. Да. Вот у іх это все. А у нас, на жаль, вот по гэтай же схеме все ад России. Якая бы она ни была, демократычная ці не, все ідзе ад яе, паколькі вот нібыта без яе нічога самі мы не можам не сфармуляваць ідэю незалежную ад антырасійскасці, ці сфармуляваць, так сказать, нейкія палітычныя нашыя практыкі незалежна ад Расіі. Сапраўды, ну, гэта з аднаго боку так, з другого боку я так просто сказал, што мяне это трошки не тое, што зліць, а трошки расчароўвае. Памятаеш, от, колькі тады будзеш свабодным, калі маскаля над табой не будзе. Ну так, і колькі, в прынцыпе, это так і ёсць, але, ну, умовно скажем, яшчэ пра 100 гадоў будем это паўтараць, не хацелось бы. То бок всему свой гістарычны час, всім ідэям, калі беларуская ідэя была в пачатку стагоддзя перш за ўсё, скажем, сацыялістычнай, это было аб'ектыўна, паколькі нацыянальнае вызваленне тады ва ўсіх імперіях оно было звязано с вызваленнем таким сацыяльным, то это не значит, что мы все зараз павінны быць нацыяналістам. Я вот правы лібералы, ну, скажем, сацыялістаў, яны з'яўляюцца палітычнымі апанентамі, но я абсолютно не значит, что буду кепска ставіцца да тых людзей, якія ці этой сацыялістычнай ідэі пачатку стагоддзя в 10-м, там, нават 20-е гады выказвалі, паколькі всему свой час. І вот, на жаль, ну, яшчэ час для Беларусі такі адштурхоўванню ад расійскіх нейкіх рэальнасцей, ад расійскіх лідараў. Мне хацелася б, каб для нашай нацыянальнай ідэі было неважна, хто там зараз в Москве, дэмакратычны лідар альбо не. Я вспомню, калі вы задавалі сваё пытанне, Максим, адразу пра сваю одну публікацыю 96-го года, чаму это важна, я вспомнил, бо тады вот выбралі Ельцина на другі тэрмін, адразу вот все большасць наших дэмакратычных публіцыстаў пісалі, што вот зараз-то вот ён вот скруціць галаву гэтаму антыдэмакратычнаму Лукашенку, зараз-то дэмакратычная Россия пакажа і не застанецца, так сказать, магчымасцяў для дыктатуры ў Беларусі. Я адразу ж напісал, што нет, так не будзе. Магчыма, будуць там дёргаць, пасрабаваць его, выправіць, але стратэгічна, геапалітычна яны не будуць его скідваць. І літаральна праз некалькі там месяцаў адбыўся гэты дэсант расійскіх так званых міратворцаў падчас нашего крызісу, ну, рэферэндуму в лістападзе 96-го, які фактычна, ну, можна сказаць, прынял бок Лукашэнкі, ці, во всякай разе, дапамог яму пазбегнуць імпічменту, скажем так, асцярожна. Вось. Таму, ну, сапраўды,
які б, конечно, лепш бы для нас, каб был бы дэмакратычны. Я не думаю, што за гэтага беларусы чамуны павінны, ну, скажем, калі там будзе дэмакратычны лідар, ну, так, арыентавацца на его, калі на захадзе ад нас все дэмакратычныя лідары. Што в этом новага? Што в этом такого асабліва прывабнага? Калі Расія не будзе, ну, скажем, кіравацца імперскімі матывамі, якімі накіруецца апошні, не ведаю, колькі гадоў, стагоддзяў, да, в сваёй палітыцы, то нават калі прыйдзе дэмакратычны, ну, няма вялікай 100% верагоднасці, што надкіне гэты імперскі матывы. Можа, это будзе, як Чубайс калісьці вызначыў, ліберальная імперія, так, так сказать, эканамічны, энергетычны гігант, ну, з эканамічным нешта іх не атрымалася, да і з энергетычным ужо все менш і менш залежнасці ад энергетыкі в сённяшнім свеце, ад расійскай энергетыкі. Так што не ведаю, чым яшчэ она можа быць прывабная, а... Нет, мы же говорили о такой воображаемой ситуации. Просто Дмитрий сказал... Я кажу, вы кажаце, што выйду з расійскім сякам. Я кажу, навошта, для чего? Чым Расія можа быць прывабная для наших пратэстоўцаў, калі нават там будзе нейкі дэмакратычны лідар, чаму павінны быць этой расійскія сцягі? Дмитрий сказал, что да. люди берут червоно-белый стяг не потому, что они открыли... Ну, от того, что Дмитрий сказал, это значит, что это еще аксиома. Я еще не начал опровергать это Дмитрий выказывание, да, еще не дошло до его. Давайте так, меня опровергли. Да, теперь его опровергну. Покольки, ну, вот это, конечно, что мы просим выступить Лявона, там, ці Аркеляна, ці там Ганну Северині, просто знак протесту за того, что Лукашенко, скажем так, ён супраць беларускай мовы, а мы за, но это, мне здаецца, не такая мотивация у людей. Мотивация, что зараз люди сапраўды спеваюць там беларускія песни, вот у нас кожны день 10 гадзін у нас гэтай переклички з вокнаў, ці выходим на скрыжаванні, там все гэтыя чатики хатнія, ну, правда, у нас в нашем конкретном районе все больше уже стало гэтых бусаў стаяць, вот, так что больш з вокнаў ужо. Але і пры гэтым людзі сапраўды спяваюць там хто што можа. Купалінку ясна, што яны гэты, ну, то, што называецца неафіты. Это новыя людзі, якія прыйшлі зараз. Ніхто ж іх не штурхал. Вот апозіцыя колькі гадоў заклікала да нацыянальнай праеўрапейскай ідэі, і як бы не атрымлівалася, таму што вот, можа, не даспелі умовы. А зараз, да, ну, я признаюсь, часткова гэта можа быць, ну, вот менавіта як знак пратэсту. Ну, слухайте, а кім мы сталі в сваім жыцці? Можа быць, мы, калі в канцы 80-х вот з вами, Зміцер, фармаваліся, знак пратэсту супраць камуністаў, мы сталі там беларускамоўным, беларускакультурнымі, ну і жывем уже 50 гадоў з гэтай беларускай культурнасцю, і не адкінулі, як некаторыя, вот, я папратэставаў там год-два і зноў вярнуўся ў свой звычайны прасавецкі рускамоўны стан. Дарэчы, і так бывае, так. І то, што калі, значыць, не все 100%, а частка з гэтых людзей, неафітаў, якія зараз абгортваюцца да беларускай, паварочваюцца да беларускай культуры, да беларускай мовы, для іх это стане сур'ёз, жыццёвым прынцыпам, а не толькі знакам пратэста. Мне здаецца, адбудзецца і так, і так. Ведаеш, я вот сам сябе абвергну, мне ж цікава цябе паслухаць, просто у нас таксама... Я разумею, што это пытанне просто так зачапіць, а не таму, што в его верыш вот цалкам. У нас таксама пераклічкі гэтыя кожны вечар, і ў адным вакне ў адзін з вечароў адтуль пачаўся крык такі, мужчына крычаў: каждый день, і тут, відаць, яго там хтосьці там жонка локцем у бок такая: каждый день, ой! Кожны дзень. Ну так, колькасць крычалак, ну, роўная, мне здаецца, ёсць беларускамоўныя, ёсць і рускамоўныя, і ніхто, самае галоўнае, тут сапраўды не ставіць так грубым пытанне, што давайце толькі ўсё па-беларуску і гэтак далей. Але, ну, вось... І разам з тым, любым гэтым чаціку ёсць людзі беларускамоўныя, і ім многія кажуць: ох, ну вот добра, што у нас такі ёсць, мы бы хацелі, але вот зараз пакуль яшчэ па-руску, вот, то бок людзі адчуваюць, што так трэба. Не абавязкова, што яны да этого додаюць. Так не абавязкова чалавек можа быць ідэальным чалавекам ва ўсім, але ёсць ці вызначаная палітычнай сітуацыяй, ці модай, ці чым ёсць нейкі, ну, скажем, ідэал, да якога яны хочуць імкнуцца. І мне радуе, што зараз гэты ідэал, ён больш беларускі і больш свабодны. А вот такой у нас контрольный вопрос есть. Обращение президента Беларуси, ну или президентки Беларуси к нации на Новый год. На каком языке оно должно быть? Мне здаецца, по-беларуску. Гэта, ну, такая рэч, якая не будзе нікога раз'ядноўваць. Разумееце, да, вот пры Лукашенко беларускасць, яна выконвала такую, ну, як бы функцыю, вот хтосьці казал, не магу сказаць аўтара, як абраз у куце, вось, любого чалавека там, ну, вёскі, калі ён не так уже, это чалавек, ён ці яна не такі уже вернік, але вот абраз мае на всякі выпадак, і все-таки нешта в гэтым ёсць. Так і для многіх людзей беларускасць это
нават таксама социология показывала негативно, так бы никто не ставится, там неких 15-20%, это еще Виталь Селицкий проводил, калі ён был жывы, такую социологию, вось, и приблизно 35-40%, и потом после этого лічбы шмат не змяніліся, лічаць, што ў нас мала беларускасці, трэба, каб ее было больш, то бок, разумееце, это людзі не ідэйныя беларускамоўныя, іх не столькі. Вось 20-30% лічаць, што ўсё так і нармальна, як ёсць, ну, можа быць, трошки больш там нейкіх надпісаў, але кардынальна не трэба там беларусізацыя. І там 15%, 20% супраць, не, кажуць, не трэба. Вот, то бок, такія адносіны. Пазітыўна да беларускасці так в той ці іншай ступені, ад пазітыўна да нейтральнага процентаў пад 80. І калі будзе віншаванне любого прэзідэнткі, прэзідэнта з Новым годам, конечно, это все ўспрымуць альбо пазітыўна, альбо нейтральна, ніхто не падумае, што это ой, завтра пачнуць нас по-беларуску прымушаць всіх там гаварыць, ніхто так не ўспрыме. А еще один контрольный вопрос. Пасха. Угодно. А президент на Пасху куда приходит? К католикам, к православным, к унятам? А это вот уже его справа. Мне здаецца, тут, ну, скажем, пасля вот этого крывадушша лукашэнкаўскага, які заявляе, што ён праваслаўны атэіст, які зараз фактычна змагаецца з любой праявай, ну, скажем, нейкага свабодамыслія ці інакамыслія у церквах каталіцкай і праваслаўнай, вось, і все яго вот этой паходы, людзям стала зразумела давно, што гэта, ну, такое полное крывадушша в біблейскім нават сэнсе, гэта полная хлусня. Вось. І калі чалавек той новы прэзідэнт ці прэзідэнт што просто не захоча нікуды прыходзіць, я думаю, ты людзі спакойна ўспрымаюць, як это яе справа, его справа, і не думаю, што ў сувязі з гэтым ён павіншуе, там яна павіншуе ўсіх тэлеграмы там праз дзяржаўнае агенцтва, але калі сама не прыйдзе, то гэта не знізіць рэйтынг, гэта не то, што на сённяшні момант будзе неяк абыраць людзей. Маё такое ўражанне. То есть президент не обязан оказать уважение всем конфессиям. Так нет, может, он будет. Вот. Через личное присутствие. Достаточно, можно всем разослать телеграмму, это будет приятно. Ну, то бок, калі, я б лічыў, што калі ён альбо не ходзіць нікуды, альбо ходзіць да дваіх, як мінімум. Ну, каталіцкая праваслаўная все-таки у нас збіраюць до 95% всіх вернікаў. Вось, і гэта можа і да пратэстантаў зайсці, таксама горш ад этого не стане нікому. Альбо, калі вот так асабіста ён лічыць, што ему это, ну, неяк, не зусім я такі шчыры вернік, що я буду ходить прикидываться, то хай не ідзе, не думаю, что это выключит негативные эмоции. А автокефалия нужна Беларуси, не нужна? Православная церковь Беларуси. Ой, як мы не так, каб я такі спецыяліст, разумееце, про гэтую тэму много было таких, чаму дасюль у нас няма. Много было таких меркаванняў, што вось яна, маўляў, можа наадварот адкінуць людзей ад вось нейкай такой беларускасці, это будзе занадта рэзкім крокам. Вось я не ведаю, наколькі это аргументы, ну, скажем так, сур'ёзныя, што сапраўды. Мне здаецца, в прынцыпе, яна патрэбна, па-першае, в прынцыпе, безумоўна патрэбна. Ну, калі я кажу прынцыпе, то я не вызначаю часовы тэрмін. 10-20 там гадоў колькі. Па-другое, я думаю, пачынаць працу тым людзям, якія на гэтым настойваюць, можна ўжо зараз. Она ведется, но она нейкая такая, не веду, не хламяжая, не прикметная и малоколькостная праца. Вось. Але, ну, кожны новы крок, скажем, неправільны з боку вось, ну, скажем, беларускай праваслаўнай царквы, ён будзе гэтыя размовы зноў такі уздымаць, але, ну, зараз яны імкнуцца хоць в нейкай ступені, наколькі ім это дапушчальна, ну, быць, скажем, бліжэй да народа. Мы не будем ацэньваць, ёсць крокі і в той бок, і в той бок. Ну, як мінімум, мы ведаем самае галоўнае, што так званая інаўгурацыя Лукашэнкі прайшла без прадстаўнікоў каталіцкай праваслаўнай царквы. Іх там не было. Это, можа, самае важнае. А то, што казаў Лепін, адно, то, што казала там нейкая матушка, гэта ясна, што там розныя людзі. І на самой справе нам тлумачылі там такія розныя людзі, што просто, ну, такая, это не так, як у каталікоў, такая гарызантальная структура. Там у праваслаўных, вот, тым больш стане просто людзей тых, які разам з народам і разам з беларускасцю, тым больш можа будзе ідэя пра аўтакефалію. Значит, на гэты момант пакуль іх не так шмат там. И последний вопрос. Да? Допустим, я здесь в БГУ защищаю диссертацию. На каком языке я должен защищать? На английском, на белорусском, ну или на русском?
Ну, мне это здаецца на беларускай, але ну гледзячы можа быць в якой сферы, хаця в любой сферы можа на беларускай, я не ведаю, ад там праграмістаў да медыкаў былі в розныя гады беларускамоўныя групы і добра себе ўжываліся. Все гэтыя песні там про то, што нейкую хімію, фізіку по-беларуску выкладаць нельга. Имеется в виду, что вот в странах таких, как Беларусь, да, там, сопоставимых, там, Болгария, Словакия, как правило, сейчас стараются защищать кандидатские, PhD на английском языке. Ну, я просто думал, может быть, что калі человек обороніць на беларускай, а потым перакладзе на англійскую, от этого, ну, просто такі, скажем, сімвалізм, ну, можна ж заўсёды перакласці і потым уже даваць навуковыя там структуры, часопісы на англійскай. Але першасна на беларускай, а потым перакладай на што хочаш, што тебе, дзе там рынок для гэтых, мне здаецца так. Віталь, ну і як да аналітыка пытанне, ўсё ж таки, як табе падаецца, наколькі вось гэтыя змены, якія адбываюцца ў беларускім грамадстве, можа быць нават у кожным беларусе паасобку, ну хутчэй за ўсё найперш у грамадстве, яны незваротныя? Менавіта на ўзроўні кожнага чалавека, на ўзроўні грамадства яны незваротныя. Іншая справа, што пакуль мы бачым, улада не хоча гэта прызнаваць, ну, та нелегітымная ўлада, якая дэ-факта на сённяшні момант нашай размовы з вами застаецца у Беларусі. І вось нелёгкае пытанне, як гэты канфлікт можа суіснаваць, калі грамадства в сэнсе свайго развіцця намнога апярэдзіла, образна кажучы, на 2 паверхі вышэй, тая ўлада, якая, ну, фактычна нават прызнаецца в шматлікіх сваіх выказваннях, што яна застаецца на ўзроўні 90-х, накарміць чаркай шкваркай, напаіць і все такое на ўзроўні, ну, просто такога, які ўжо даўно няма не то што ў свеце, які не ўспрымаецца большасцю беларусаў. І все спробы там паказаць, там, што нешта цікавіць сучаснае, ну, яны просто правальваюцца, людзі все бачаць, што і гэта ўлада на ўзроўні канкрэтнай асобы і на ўзроўні сістэмы, яна просто нейкая анахранічная. Але в этой анахранічнай улады ёсць анахранічны ОМОН, які таксама не вылучаецца асаблівай, скажем, інтэлектуальнасцю і асаблівай, скажем, нават празарлівасцю, каб прадбачыць свой лёс. І ён сапраўды будзе опірацца да апошняга. Так што, не развіваючы гэтую тэму, я не прарок, не правіца, але адказваючы канкрэтна на ваше пытанне, я лічу, што, безумоўна, гэтыя змены адбыліся. Мы просто бачым на нашых знаёмых, якія пачалі раптам весной чытаць все тэлеграм-каналы, там цікавіцца нават гісторыяй Беларусі, палітычнымі там вязнямі і зніклымі, потым пачалі выходзіць на акцыі. Людзі, якіх я ведаў па 25-30 гадоў, ніколі не праяўлялі інтарэсу вялікого да палітыкі, только на ўзроўні такое, нічого не зменіцца, мяне это не цікавіць. І гэтыя людзі ўжо не стануць іншымі. Ясна, што як гэтыя людзі праяўляюць себе, хтосьці выходзіць, хтосьці не выходзіць, хтосьці робіць шмат, хтосьці робіць мала. Але, ну, гісторыя паказвае, што доўга такое процістаянне в шырокім сэнсе грамадства, которое жыве в адным стагоддзі, і ўлада, якая жыве ў іншым, яно не можа суіснаваць разам. Такім чынам, я ўжо бяру як факт тое, што сфармуляваў ты нам нацыянальную ідэю ад Віталя Цыганкова і ўсёй беларускай нацыі, гэта свабода. І вот мы ўяўляем сабе, тут праходзіць там месяц, 2, паўгода, можа болей, можа меней. І вось яна ёсць, свабода. І ўсё? І тады мы засталіся без нацыянальнай ідэі? Рух ўсё, вынік нішто. Бернштейн, да, социал-демократ, такі пачатку стагоддзя, сказал, и от этого его назвали бернштейнянством, нават Ленин там про его писал. Свабода – гэта значит, что рух усё, гэта вечны рух, это вечное досканальванне, это нема такой кропки, пасля якой вот скажем, о, все, слава богу, теперь можно пайсці адпачнуць. Гэта мы бачым у тых самых грамадствах, якія мы лічым свабоднымі, як весь час адбываюцца нейкія перамены, нейкія рухі вправо, влево, в бок ад свабоды ці наперад свабодзе. Вось, гэта якраз то, калі дазваляе людзям і творчасць і палітычную, і любую, калі яны самі вырашаюць уже, вот у нас будзе шмат пытанняў, боже, у нас все з нуля пачнецца, у нас ці это прэзідэнцкая, ці это парламенцкая, там, ці гэта геапалітычны выбар, ці гэта зноў-такі мова дзве ці адна. Все гэтыя пытанні в рамках свабоды могуць абмяркоўвацца і могуць вырашацца тым самым свабодным грамадствам. Я ж сказал, гэта самае в адрозненне там ад салідарнасці ці в адрозненне ад роўнасці,
сусветнасці гэта самая цяжкая і спрэчная каштоўнасць свабода, бо ўвесь час яна сутыкаецца з нейкімі рэстрыкцыямі, з нейкімі абмежаваннямі, з нейкімі кампрамісамі. Вось, і мы бачым, што ёсць два падыходаў да таго, як зрабіць чалавека лепей. Ну вот не Беларусь, а ўвогуле ў свеце. Адзін гэта дай яму свабоду, умоўна скажам амерыканскі, гістарычна амерыканскі, і ён сам вырашыць, як правільна пабудаваць грамадства вакол сябе. Другі падыход, я б сказал, зараз ён больш папулярны. Вось, людзі, якія лічаць сябе, скажем, прагрэсіўнымі, яны адстойваюць, што сам чалавек, ён все неправільна робіць, ён курыць, псуе себе здароўе, трэба забараніць яму курыць паўсюль. Вось ён там неправільна себе паводзіць там в сям'і, трэба таксама вместе тут як мага больш, каб дзяржава могла назіраць, што ты робіш сям'і. Ён там неправільна ставіцца да экалогіі, трэба караць его, калі ён плюне там дзе-небудзь, як Сінгапур, і даваць яму $500 штрафу за то, што ён плюнул. І гэта таксама канкурэнтная ідэя, што чалавека нельга пакідаць свабодным, его трэба выхоўваць, яго трэба ставіць у рамкі, абмежоўваць. Вось, адзін я неяк в Фейсбуку пісаў, французскі пісьменнік Бекбедер, ён пісаў там пра 60-е гады, калі яго бацькі там пералічвае, што маглі там курыць, маглі там, умоўна расказваць там анекдоты, маглі там ехаць на машыне там 200 км в гадзіну, все это он пералічвае і кажа, што яны былі намного больш свабодныя, чым мы. У пэўным ступені так і ёсць. Зараз все больш абмежаванняў і ад паліткарэктнасці, і ад, скажем, просто нейкіх правілаў агульнага сужыцця, калі людзі самі вырашаюць, што трэба ставіць это абмежаванне. І скажем, частка з іх неабходная, безумоўна. Частка з іх, напрыклад, раней спрачаліся просто, ці можна біць дзяцей там сям'і. Некие люди постановили, что просто нельга закон, хопит спрачаться, мы вам ничего не докажем, просто принимаем закон, что нельга. Вот я, например, лечу, что это правильно. Той приклад, где, обмежевание правильное. В некоторых прикладах это может быть занадто. Так что свобода это дае магчымасць самим нации, як супольнасці, вырашаць, где гэтая колькасць абмежаванняў павінна стаяць. І чаму я пачал з гэтага, што мне здаецца, нашы беларусы, пажыўшы апошнія чвэрць стагоддзя в умовах не свабоды, яны в гэтых новай Беларусі, которая, дай Божа, хутка настане, яны будуць больш на баку свабоды, чым на баку, скажем, роўнасці. Это ж, в принципе, вечная дылема паміж свабодай і роўнасцю. Гэта немагчыма іх спалучыць так абсалютна гарманічна разам. Свабода — это калі адзін больш багаты, адзін больш таленавіты, і ён больш атрымлівае. Роўнасць — это калі падымаюць падаткі на тых багатых і ствараюць ім умовы, каб все было роўненька. Вось. І гэта таксама сусветная дылема, і на фоне таго, што адбываецца зараз у свеце, рабатызацыя, все больш людзей, якія не ведаюць, чым заняцца, вот гэты, скажем, сацыяльныя матывы, сацыялізм, мне здаецца, ён будзе пашырацца. А у нас ёсць магчымасць трошки на это па-іншаму глянуць. На заканчэнне у нас быў адзін госць паважаны, які таксама, вось як і Віталь Цыганкоў, прыйшоў і сказаў: я вам зараз скажу нацыянальную ідэю, даўно з ёй нашуся, не было просто магчымасці агучыць. І раз сказаў, к канцу размовы сказал: да, что-то я поспешаўся, и дайте я вам новую тут национальную идею сформулюю. А я наоборот пераканался в своей концу да, так я хотел так сказать, все ж таки може мы там пераканали, ці ты сам пераканаўся, ці яшчэ что-нибудь. Агучвай коротко, зразумела, ясно, з якой нацыянальнай ідэі мы зараз живем, з якой ты прыйдзеш там где-нибудь да трактарыста Пеці і скажаш: Пятро, я прынёс табе нацыянальную ідэю. Раз сказаў яму, у яго вочы загарэліся, выскочыў з трактара і пабег светлае будучае Беларусь весці. Я думаю, сёння у нас праграмістаў больш, чым трактарыстаў. Не трэба, так сказать, вечны этот саюз, так сказать, пролетариата і сельскай гаспадаркі. Зараз колькі? 10% у сельскай гаспадарцы у нас працуе. Але, мне здаецца, гэта ідэя універсальная і для праграміста, і для трактарыста, паколькі для кожнага свабода — гэта то, што дае магчымасць раскрыць свой патэнцыял. Это то, что от літаральна хлеба, волі, землі, долі літаральна на любым узроўні дае магчымасць праявіць себе як чалавека свае лепшыя якасці. Я кажу, все это в ідэале. Свабода нацыянальная — это калі сама Беларусь можа вырашаць за себе все свои геапалітычныя палітычныя пытанні. Свабода, скажем, прадпрымальніцтва, калі чалавек можа сам вырашаць, чым ему займацца, ці трэба ему ісці просто працаваць з нейкім начальнікам, ці трэба спрабаваць працаваць самому. Не так много людзей ва ўсіх краінах вырашаюцца працаваць самому. Свабода — гэта перш за ўсё і
свабода палітычная, калі любая супольнасць грамадзян, якая хоча выявіць свае інтарэсы, хоча іх адстойваць, можа сабрацца в кааліцыю, в партыю, можа на свабодных выбарах прадстаўляць гэтую партыю в парламенце і далей развіваць свае. Это свабода слова, это самае таксама актуальнае, калі чалавек хоча апісаць нейкія падзеі, его за это не цягнуць в автозак і там не б'юць, і ввогуле магчымасць ёсць зарэгістраваць любыя СМІ і працаваць з імі, наколькі яны знаходзяць свайго чытача. Так што гэта такое універсальнае паняцце, якое дае нам магчымасць тварыць, развіваць яго з улікам сённяшняй сітуацыі, з улікам новых тэхналогій, з улікам новых веянняў, але адштурхоўвацца менавіта ад гэтага фундаментальнага паняцця. Вось так, ну, нездарма з 94-го года Віталь Цыганкоў працуе на радыё «Свабода», таму, відаць, пранікла гэта слова ва ўсе яго клетачкі арганізма. Спадзяюся, і да вас гэтак жа глыбока дойдзе сам сэнс гэтага слова. Дзякуй вялікі, на ўспамін пра нашу праграму Ідэя Х, Еўрарадыё, Сімбаль Бай дзякуюць вам за гэтую цудоўную размову. Віталь Цыганкоў, Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нас.